Трэба абавязкова звярнуць увагу на тое, як адбываецца сам працэс стварэння. Вось мы ўжо бачылі, што ёсць як мінімум дзве фазы стварэння. От спачатку першы верш, у якім ствараецца неба-зямля, а потым штосьці ў нетрах той зямлі, той часткі неба-зямлі адбываюцца іншыя працэсы, то есть нейкі стварэнне цэльнага, але бінарна-падзяляльнага космасу і далей у нетрах гэтага космасу. Але калі мы глядзім на гэтую другую фазу, сам космас, мы таксама бачым, што ён мае тэндэнцыю да ўтварэння бінарных апазіцый, бінарных пар. Элементы хаосу набываюць форму элементаў космасу. Элементам космасу адпавядае засяленне касмічных сфераў. Засяленне касмічных сфераў таксама падзяляецца на дзве фазы. На неадухоўленае стварэнне і на адухоўленае стварэнне. Да неадухоўленага стварэння належаць нябёсныя свяцілы і расліны. Адухоўленае стварэнне зноў падзяляецца на дзве фазы. На стварэнне жывёлы і стварэнне чалавека. А чалавек, як мы памятаем, гэта мужчынскі і жаночы. І кожны раз, калі тэкст на чымсьці фокусуецца, ён утварае гэты вобраз бінарнай апазіцыі, другая частка з якой далей падзяляецца на дзве часткі. І такім чынам мы маем і касмаганічныя бінарныя апазіцыі, і антрапалагічныя бінарныя апазіцыі. Гэты бінарны свет, у якім ўсё гарманічна раскладзена, у якім ёсць унутраныя сувязі і унутраныя палярнасці паміж усім, што ў ім узнікае, надзвычай добра дапасуецца да вобраза Бога Элогіма, які гэты свет стварае. Як і ў выпадку з чалавекам, мужчынскім і жаночым, творца выступае прататыпам свайго стварэння, якое дасканала, ідэальна адпавядае свайму стваральніку.